Дівчинки і хлопчики. Ну, як? Подобається вам моя сукенка? А патерки? Ой, я старанно все підбирала, капить пригожий. Добрий вечір усім. Привітання, Яна. Привітання? Буслік, це ти? А ось і не. Я інша птушка. Мене зовуть Ричард. Буслік, не тлуми мені голову. Я бачу, що це ти. Помиляйся, Яночка. Я не буслик, а попугай. Птушка разумная и пригожая. А, я зрозуміла. Ти до новогоднього ранішника рихтуєшся. Нічого так отримлюється. Тільки над внешністю треба попрацювати. Ніякий ранішник тут ні при чим. Я завітав до вас у Колиханку у гості з далекої Африки. Ну-ну, як ти сказав, тебе зовуть? Ричард. Пригоже ім'я. Во-во, гучне. Не той, що нейкий там буслик. Але буслік так само пригоже гучить. Правда? Ти так лічиш? Ага, попався. Ти наш буслік і говориш ягоним голосом. Ніякий я не буслик. Я Ричард. Просто усі попугаї чудовно копірують чужі голоси. Ой, ну, буслік, ти упартий. Але я все равно тебе розсекречу. Не треба мене розсекречувати. Лепш давай сябравать. Але у мене уже есть птушка-сябр. Той самий буслик, дик ён же не пригожий і не вельми розумний. А откуль ти відаєш? Я чув, як про гэта говорила одна дівчинка на дитячій пляцовці. Я якраз мимо пролетав. Цікаво. І що це була за дівчинка? Як вона виглядала? Яна такая амаль дорослая, вучиться у 3-м класі. Ти по вигляді здогадався, Ричард, що дівчинка ходить у 3-й клас? Ні, яна сама сказала, що у 3-м класі яна самая разумная і пригожая. І тому не буде сябравать з маленьким і зовсім незауважним бусликом. Буслик, не розстроювайся. Як мне не расстроиваться? Я вирішив погулять з дівчинкою на пляцовці. Подійшов, а яна мені ось що сказала. Тому ти вирішив стати попугаєм? Миновито. У попугаїв і пер'я пригоже, разнокольорове, і ім'яни вельми гучне, і самі яни вельми розумні птушки. Не те, що я. З пригожунами і розумниками ніхто не відмовиться сябравать. Не то, что со мной. Буслик, ти кажеш ніякі глупства. Ну вось, а я что говорил? Пойду переопранаться. Усё ровно Ричарда з мяне не атрымалася. Коска, протяжником зад. Ой, привітання, сябры мае. Привітання. Салют. Ой, а хто гэта до нас завітаў? Нейкі заморскі гость? Коска, ти що, не познала? Гэта ж наш буслик. Ды што ты, Яночка, наш буслик выглядае значна прыгажэй. А гэты гость нейкі стракаты. На яго глядзіш, аж вачам балюча. Коска, тебе что, не подобаются попугаи? Што вы, заморскі гость? Папугаі – гэта вельмі цікавыя птушкі. Вось вы, напрыклад, ведаеце, чаму яны такога яркага колеру? Не ведаем. Слухайте, вось чалавек карыстаецца словамі і жэстамі для зносін, так? Так. А папугаі гавораць адзін за адным пры дапамозе яркіх колераў. О, атрымліваецца, яркае апярэнне не проста ўпрыгожванне, а складаная мова.
Так, Яночка, і гэта мова дапамагае птушкам перадаваць інфармацыю, напрыклад, аб іх здароўі. Але яркае апярэнне, напэўна, робіць папугаяў лёгкай здабычай для драпежнікаў. Не, Яночка, гэта не так. Такая афарбоўка, наадварот, адпужвае драпежнікаў. У многіх птушак яркія колеры спалучаюцца з плямамі альбо палосамі, якія павялічваюць памер птушкі і робяць яе больш жахлівай. Правільна, заморскі госць. А яшчэ яркія колеры дапамагаюць птушкам замаскіравацца ў навакольным асяроддзі. Я здагадалася. Каляровае апярэнне папугаяў нагадвае трапічны лес з яго рознакаляровым лісцем і кветкамі. Правільна, Яночка, і гэта дапамагае птушкам быць менш прыкметнымі. А яшчэ яркія колеры могуць адпужваць драпежнікаў. Яны гавораць, што птушка атрутная альбо неядомая. Які вы разумны, заморскі госць. Да ніякі я не заморскі госць, косачка. Я проста буслік. Так. Яму дзяўчынка ў двары сказала, што ён незаўважны і не вельмі разумны. Вось ён і вырашыў стаць папугаем. І дарэмна, буслічак, ты вельмі прыгожы. І столькі ўсяго ведаеш. Так цікава пра папугаяў расказваў. Але дзяўчынка... Буслічак, яна проста цябе не разгледзела. Так што такая сяброўка табе не патрэбна. У цябе ёсць мы. Дзякуй, дзяўчынкі. Тады я пайду перапранацца. Хто, шчыра кажучы, стаміўся быць папугаем. Ты толькі пакінь гэты касцюм на навагодні ранішнік. Папугай Рычард. Абавязкова. А мы пакуль паглядзім цікавы мультфільм. А зараз час класціся спаць. Каб глядзець самыя цікавыя і сяброўскія сны, пабеглі ў ложачкі хутчэй. Толькі спачатку пачысцім зубкі ды памыем тварыкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.